одна, разве это секрет? Я на карте легко отыщу твой портрет. Голубые глаза и по пояс краса, в самом центре Европы такая краса. И светло, и легко на душе у меня, я вздохну глубоко. Добрый день, поважаемые телеглядачи! Я, Курдека Леонид, витаю вас на телепередачі «Подорожжя дилетанта». Сегодня у нас вельми цікавий, незвичайний маршрут. Я познайомлю вас с невеликой по помир и вельми великой по истории вёской. Назва этой вёски так само вельми цікавая и незвичайная. Барсуки! У гэтай маленькай вёсачцы аднойчы бывала сама царыца Кацярына, аб чым сведчыць радкі верш. Хоць старонка непрыкметна і не вельмі ўжо адметна, для царыцы Кацярына тут дарогу пралажыла, а дарога брукавана і бярозкамі прыбрана, многіх вывела ў свет, той вучоны, той паэт. Шмат ходзіць легенд пра гісторыю назвы гэтай вёскі. І одна з іх гэта тая, што назва гэтай вёскі пайшла ад цудоўнай ракі Барсучанка. Ёсць яшчэ адна легенда. Калісьці гэтым месцам была вялікая забалоцістая мясціна, і тут было дуже многа барсукоў. Але з цягам часу людзі пачалі засяляць гэтае месца, ствараць сем'і, будаваць дамы. І барсукі памалу выжыліся, а назва вёскі захавалася. Гісторыя вёскі пачынаецца з далёкіх гадоў 20-го стагоддзя. У 1907 годзе тут пражывала 163 жыхары. У 1922 тут стаяла ўжо пабудаваных 61 дом і пражывала 336 жыхароў. У 1949 годзе тут быў арганізаваны калгас «Камсамолец». У 1971 годзе ў нашай мясцовасці быў пабудаваны помнік скульптура воінам. Воінам і партызанам, якія загінулі ў баях за вызваленне радзімы ў 1941 і 1945 годах. Вось тут мы бачым 24 прозвішча. Зараз гэта панскі дворык, а раней гэта была тэрыторыя старой школы. Самая старэйшая вуліца ў аграгарадку Барсукі. Мы запрашаем вас